У кожным куточку Беларусі ёсць знакамітыя землякі, якімі ганарацца і чыю памяць ушаноўваюць. Для аграгарадка Крошын, што ў Баранавіцкім раёне, такі чалавек паэт і каваль, ювелір Паўлюк Багрым. Тут у мясцовым касцёле знаходзіцца адмыслова выкаваная ім жырандоль, а непадалёк яго магіла, ля якой часта гучаць знакамітыя радкі. Заиграй, заиграй, хлопчик малый, и у скрипочку, и у цимбалы, а я заиграю у дуду, бо у Крошині жить не буду, бо у Крошині панцир діти. Дзе ж яшчэ, як і на радзіме знакамітага паэта і каваля, ладзіць свята кавальства. Крашынскі перазвон ужо ў другі раз збірае майстроў молата і кавалды не толькі з Баранавіцкага, але і з іншых раёнаў і абласцей. Сёлета пачатак мерапрыемстваў быў азнаменаваны адкрыццём адразу двух арт-аб'ектаў. Каванай аркі ў выглядзе падковы каля мясцовага дома культуры, а ў адной з яго залаў каванай кампазіцыі жаўранак Багрыма. Абедзве, кажуць, прыносяць шчасце, тым больш з лёгкай рукі славянскага бога каваля Сварога. Таких мероприятий в Брестской области нет. И мы очень надеемся, что с каждым годом сюда будет больше и больше приезжать мастеров. И постепенно это мероприятие станет брендом Барановичского района. А паглядзець тут сапраўды было на што, а дакладней на каго. Галоўны герой свята кавалі не толькі ладзілі выставы сваіх работ, але таксама спаборнічалі ў конкурсе кавальскага майстэрства і адначасова давалі майстар-класы ўсім жадаючым. Я ложаковкой занимаюсь где-то порядка 7 лет. Сама по себе работа нравится. Наверное, в первую очередь нужна фантазия. Желательно физическая сила. В принципе, этого уже достаточно. А дальше, в принципе, усердие, работа. Множество вариантов я изготавливал в плане для людей, то есть начиная от каких-то карнизов, ручек, завесов на двери и так далее. То есть какие-то даже цветочные какие-то варианты украшения и так далее. Мероприятий таких нужно побольше, конечно, чтобы было больше участников именно кузнецов, будет намного веселее. И, заметьте, людям нравится, никто не уходит. Свята, дарэчы, разгарнулася сапраўды вялікае. Здавалася, увесь аграгарадок запоўнілі звонкі ўдары молата, вясёлыя пераборы гармонікаў і гучныя народныя спевы. Адна толькі рамёсная слабада расцягнулася на некалькі дзесяткаў метраў. Рушнікі, разьбярства, глиняны посуд, нацыянальная кухня, фотовыставы. Чаго тут толькі не было. Великолепный районный праздник. Представлены все мастера, кузнецы, танцоры, певцы, музыканты. Очень интересное впечатление, много больших эмоций. Побольше бы таких мероприятий. Очень весело. Для детей много развлекательных программ. Кузнецы, конечно, молодцы. Очень тяжелый труд. Свята працягвалася да позняга вечара. Народны каларыт, магутныя кавалі і прыгажосць, якая на вачах атрымліваецца са звычайнага метала. Калі свята здолее стаць штогадовым, лепшай візітоўкі для Баранавіцкага раёна не прыдумаць. Алена Ракудзьяна, Мішук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».